Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сябри, а ті зауважили ви, який сьогодні день? Середа. А, так, а я ще? 15 студеня. Усё так, хлопчики. І гэта означає... То за окнами зима? Зима, але не просто зима. А что? А яе полова. Поглядите уважливо на календар. Сапраўды, Кася, сёння не толькі палова студзеня, але і палова зімы навогул. Вось, здаецца, што яшчэ нядаўна мы чакалі першы снег, прыдумвалі падарункі на святы, а зараз вось... Кася, а чаму ты так хвалюешься? Мы ж не страцілі гэты час, а цудоўна праводзілі. Усё так, Лесік, але ўжо палова зімы, а я яшчэ так шмат чаго не паспела. Напрыклад, Напрыклад, я не каталась на коньках. Кася, гэта лёгка выправіць. Нават калі і лета до нас не прыйдзе, ты ўсё роўна будзеш мець магчымасць пакатацца на коньках. так, Кася, у нас існуюць крытыя каткі. Што ты яшчэ не паспела? Ёсць у мяне одна ідэя. Я хочу паспрабаваць зрабіць лядовую скульптуру. Якое цікавае жаданне. І незвычайнае. Яшчэ складанае, бо я зусім не разумею, з якога боку да яго падступіцца. Давай разом разважаць. О, можна запытацца ў інтэрнэце, як робяцца лядовыя скульптуры ды фігуры. Лесік, пачынай даследаванне. Так, адчыняй. Ну? Так, одну хвилинку. Знайшоў. Ой, і што там пішуць? Пішуць, што спачатку трэба падрыхтаваць аснову. Для гэтага лёд наразаюць на кавалкі неабходных памераў. Мне здаецца, што з рэк і азёраў. Усё так. І чым чысцей і празрысцей вада ў такіх вадаёмах, тым прыгажэйшым выглядае лёд. А якія інструменты выкарыстоўваюць майстры, каб надаць неабходную форму будучай скульптуры? Для гэтай справы выкарыстоўваюць пілы, стамаскі, разцы і іншыя прылады. А напрыканцы скульптуру шліфуюць. Я так і думала, што самастойна зрабіць лядовую фігуру немагчыма. Не сумуй, Кася, паспрабаваць можна. Аднак лепш, каб побач быў добры настаўнік. Сапраўды, Лесік, і пераможны настрой. Дзякуй, хлопчыкі, за вашу падтрымку. А ці ведаеце вы, што ў свеце існуе сапраўдны лядовы горад? Мы не чулі. Тады прапаную даведацца. На працягу многіх гадоў у кітайскім горадзе Харбін праходзіць фестываль лёду і снегу. І адбываецца ён у тэматычным парку, які будуюць, як вы думаеце, з чаго? З лёду і снегу? Правільна. Вы толькі паглядзіце на гэты цуд. Ну, нейкае снежнае каралеўства атрымліваецца. Усё так. Парк выглядае як сапраўдны горад, і разнастайныя будынкі, і прыгожыя скульптуры, і вялікія плошчы. І ўсё гэта зроблена са снегу і лёду. Наш свет такі цікавы і неверагодны. Застаецца толькі здзіўляцца і марыць, каб паспець усё паглядзець. Так. Зараз я ведаю, куды трэба накіроўвацца, каб навучыцца рабіць лядовыя скульптуры. Так, Кася, да сапраўдных лядовых майстроў. А зараз я запрашаю ўсіх на мульціпаказ. Хлопчыкі, а ці бачылі вы, каб узімку была навальніца? Я такога не памятаю. І я. Шэрыя хмары, якія быццам зачапіліся за шматпавярховыя дамы і ніяк не могуць сунуцца з месца, памятаю. Завіруху, што на двор не выйсці, таксама памятаю. А вось навальніцу не. Гэта ўсё таму, што зімой навальніцы не адбываюцца. А чаму так? Сапраўды, і восенню, і летам, і вясной ёсць навальніцы, а зімой няма. Каб адказаць на гэта пытанне, спачатку трэба ўспомніць, што такое навальніца. Навальніца – гэта калі па ўсяму небасхілу блішчаць маланкі і грукоча гром. З чорных хмар на зямлю ляцяць вялізныя кроплі дажджу, і моцны вецер гойдае дрэвы. Менавіта так, сябры.
А хто адкажа, як і чаму навальніца адбываецца? Ну, калі вода з паверхні зямлі выпарваецца, яна падымаецца ў неба. Правильно. А калі пара падымаецца вышэй, навокал становіцца холодна. Усё так. А таму пара ператвараецца ў маленькія крышталікі лёду, якія ў сваю чаргу збіраюцца ў воблакі ці хмары. Малайчынка, Алексей. А яшчэ ў хмарах збіраецца статычная электрычнасць. І калі яе робіцца вельмі шмат, то адбываецца маланка. Нешта навуковае і вельмі сур'ёзнае ты зараз сказаў. Статычная электрычнасць гэта як? Калі мы дакранемся да каго ці чаго-небудзь і нас быццам б'е токам? Усё так. Толькі моц такіх зарадаў неверагодна вялікая. Таму і маланкі блішчаць па ўсім небе, і гром грыміць, быццам нешта рушыцца ці рвецца. Ой, як успомніла гэты грукат, аж жахліва зрабілася. Аднак грому баяцца не трэба. Гэта толькі гук, і нашкодзіць чалавеку ён не можа. А вось маланка – гэта вельмі небяспечная прыродная з'ява. Атрымліваецца, што навальніцы не бывае зімой, таму што... Таму што, каб з'явіліся навальнічныя хмары, патрэбна цёплае і вільготнае паветра, якое павінна падымацца ў вышыню, а зімой паветра каля зямлі. Холоднае і сухое. Правильно. Ой, Лесік, атрымліваецца, што калі шмат ведаць пра навакольны свет, то можна знайсці адказ на любое пытанне. На любое можа і не. Аднак на большую частку пытанняў адказы існуюць. Галоўнае добра вучыцца і выкарыстоўваць набытыя веды. Падтрымліваю і прапаную вам яшчэ адзін незвычайны выпадак. Мы цябе слухаем. У свеце існуе такая прыродная з'ява, як маланкі кататумба. Феномен мноства маланак. Ой, якая цікавая назва. А кататумба гэта што? Кататумба – гэта рака, якая ўпадае ў возера Маракайба. А ў месцы, дзе гэта адбываецца, і з'явіўся адзін з самых неверагодных прыродных феноменаў. І ў чым яго сутнасць і адметнасць? Справа ў тым, што менавіта ў гэтым месцы адбываецца вялізная колькасць маланак за кароткі час. Напрыклад, у актыўны перыяд можна пабачыць да 28 маланак за хвіліну. Ой, як страшна гэта гучыць. З такой колькасцю, відаць, і шанс удару маланкай вельмі вялікі. Усё так. Імавернасць удару самая вялікая ў свеце, Кася. Не хацеў бы я там апынуцца. А яшчэ маланкі кататумба відаць ажно за 400 кіламетраў. Таму ў старажытны час гэтая з'ява была для маракоў як маяк, а феномен яшчэ называюць маяк Маракайба. Нягледзячы на тое, што я занадта баюся навальніцы маланак, такую з'яву я бы хацела пабачыць. Дзеля гэтага, Кася, табе патрэбна паехаць у другую частку свету. Менавіта ў паўднёвую Амерыку. Далёка ляцець. Таму я прапаную паглядзець штосьці бліжэй. Напрыклад, даглядзець мультфільм пра паштальёна-снегавіка ў зімовым лесе. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Сябры, які ў вас настрой? Спадзяюся, што добры і бадзёры. Усё так, Лесік, і добры. І бадзёры. А чаму ты пытаешься, Лесік? Таму што я падрыхтаваў для вас гульню. О, Лесік, гульні мы любім. І ў любым настроі згодныя цябе падтрымаць. Аднак гэта гульня на уважлівасць, на хуткасць і на агульныя веды пра наш свет. Гучыць цікава, якія правілы нас чакаюць? Я буду агучваць сцвярджэнні пра навакольны свет, а вы павінны адказаць, праўда гэта ці не. Мы гатовыя, Лесік. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся да нас. Пачынаем. Лічыцца, што самы салодкі сок з дрэва – гэта ў бярозы. Так, усе мы ведаем, які ён смачны, свежы і салодкі. Ты таксама так лічыш, Алексей? Мне таксама здаецца, што гэта бяроза. А вось і не. Самы салодкі сок у клёна. Менавіта з яго вырабляюць славуты кляновы сіроп. Я чуў пра гэты сіроп. Яго ўжываюць з блінамі ды аладкамі. Усё так. А зараз наступны факт. Самая вялікая пустыня ў свеце – Сахара.
Гэта праўда. Я таксама згодна. І гэта правільна. Сахара мае такія вялізныя памеры, што яе нават бачна з космасу. А ў нас наступнае сцвярджэнне. Вавёркі маюць праблемы з памяццю. Мне здаецца, што гэта неправда. А я лічу, што яны сапраўды на ўсё забываюцца. І гэта правільна, Кася. Мільёны дрэў вырастаюць на свеце, таму што вавёркі забываюцца, куды схавалі свае семечкі ды арэхі. Атрымліваецца, што вавёркі гэта добрыя садоўнікі. Усё так. А зараз наступны факт. Адна пчолка можа вырабіць за сваё жыццё ажно цэлы кілаграм мёду. Веру, таму пчолак і лічуць самымі працавітымі ў свеце. А я не веру. Нягледзячы на тое, што пчолкі вельмі шмат лятаюць з кветкі на кветку, збіраюць нектар і амаль што не адпачываюць, мёду за сваё жыццё яны вырабляюць 1/12 чайнай лыжкі. Гэта ж зусім мала, а колькі працы? Вось такое жыццё ў пчолак. А ў нас апошні факт. Акуліст – гэта ўрач, які лечыць акул. Ну ты прыдумаў. Усе мы ведаем, што акуліст лечыць хваробы вачэй у людзей. І гэта правільна. Ну што, сябры, лічу, вы добра справіліся. Дзякуй, Лесік, цудоўная гульня. Было цікава і весела, а зараз запрашаем на мульціпаказ. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вось і надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою, цікавых прыгод і адкрыццяў. А мы сустраемся з вами заўтра. Як заўсёды, зранку у нашым добраранку!